Шэры, чорны, паласаты, усе каты браты. Колам тыну свет каціны, поўны дзіўнаты, поўны дзіўнаты. Прыгоды кота Філімона. Каціны канцэрт. Ой, не спіцца мне, Боніфацэ. Раскажы гісторыю. Добра, Філімон. Калі мой прадзед не мог заснуць, ён выходзіў з хаты, каб даць паспаць іншым. Выхаваны быў кот. Тады і я выйду. Ай, які спакой, якая ціша. Нарэшце Боніфацый адпачне. Суніміся, ты замінаеш Боніфацыю. Не можа быць. Мая гра не можа замінаць. Так, усе ведаюць, што гра цвыркуна найлепшая начная музыка. Вы толькі паслухайце, найлепшая. А як жа каты? Каты? Чакай, каты таксама пяюць уначы. Што за гнюсь? Цвыркун, а яшчэ гэты вой. Эй, сяброўкі, пакажам, на што мы здатныя. Боніфацый, Боніфацый, кацінае мяўканне ім не музыка. Як так? Жабы і цвыркун дражняцца і смяюцца з нашага мяўкання. Пабачым. Ты паслухай, вішчаць, як піларама. Рыхтуйся, Філімон. Ой, ну і шоу. А я ж вартаўнік. Дзед, зачыні вакно, няма як спаць у такім шуме. Зусім каты павар'яцелі. Што я казаў, Філімон? Каты спяваюць гучней, лепей за ўсіх. Так. Халодна тут ля вады. Вяртаемся ў хату. Адпачнем у такой цішы на славу. Акно зачынілі. Нічога, ёсць дзверы. І што цяпер будзе? Мы прастынем. Не клацай зубамі. Спаць не даеш, Філімон. О, гарэза. Уставай, дзед, дзень ужо. Нарэшце паспім. Ідзем. Тут і глухі кот не засне. Што ўжо казаць пра адоранага добрым слыхам. Чуеш, якая прыемная музыка? Раскошная. Але каты таксама прыгожа пяюць. Так, што я хацеў сказаць? А, прыгожа, але не кожны можа ацаніць гэта.